Лунінецкі млын – гэта не проста кірмаш. Перш за ўсё, гэта унікальная арт-пляцоўка, бадай што адзіная ў райцэнтры. Менавіта тут мясцовыя рамеснікі і людзі, якія займаюцца дэкаратыўна-прыкладной творчасцю, маюць магчымасць пазнаёміцца з калегамі і падзяліцца сваімі задумкамі. Адна з пастаянных удзельнікаў лунінецкага млына Дзіна Грушэўская працуе ў музеі і паралельна займаецца рамесніцтвам. Менавіта яна стаяла ля вытокаў прафесійных рамесніцкіх выстаў у Лунінцы. Мы выставились еще с одним ремесленником, Еленой Черновкой. Мы выставлялись в музее на первом этаже. Это была наша первая выставка новогодняя. Маленькая выстава мела вялікі поспех, а таму разам з дырэктарам музея было прынята рашэнне аб стварэнні маштабнага проекта. Мы решили, что в марте, наверное, мы сделаем весенний млын такой. И мы так собрали ремесленников очень много, и он прошел так удачно. И потом мы решили еще новогодний делать, и обратно по весне делать к 8 марта. Мы очень рады, что люди подтягиваются, очень много новых людей. Выстава «Кірмаш», ініцыянаваная 4 гады таму, сёння доказала право на жыццё и развіццё. Лунинеччина богата талантливыми людьми. И кто-то делает свои поделки, изделия дома и никому не показывает. Кто-то стесняется, кто-то приходит на млын, смотрит, а в следующий раз принимает участие. Пачыналася ўсё з прэзентацыі 2 рамеснікаў. Сёння іх ужо 16, самому малодшаму 12 гадоў. Майстар Барыс Курапаў у млыне ўдзельнічае ўпершыню. На выставе ён разам з жонкай. Яшчэ летась Настасья займалася рамяством індывідуальна, а сёння ў Курапавых сямейная майстэрня. У нас появилось имущество некоторое, то есть появилось место, где можно было заниматься, где можно было шуметь, жужжать в любое время. Ну и в связи с этим начали развиваться и заниматься какими-то более крупными изделиями. Акрамя Лунінца і Мікашевічаў у выставе ўжо прымалі ўдзел рамеснікі з Пінскай і нават Мінскай Нясвіжа. Геаграфія тут не абмежавана. Чаго не скажаш аб памяшканні. Магчымасці краязнаўчага музея даволі сціплыя і больш маштабныя мерапрыемствы арганізаваць складана. Але, як стала вядома, зараз мясцовыя ўлады вырашаюць пытанне о пераводзе музея ў больш прасторны будынак. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».